Вітаю вас, шановне господарство! Гэта клуб Хельсінг і я яго кіраўнік Вейсаў Одзісоў. Сёння 10 чэрвеня і вось якія навіны нам вядомы на дадзены момант. Першая і вельмі радасная навіна асабіста для мяне. Так як упершыню за 5 лет у Мінскім раёне адкрыўся новы лазертаг-клуб пад назвай «Пушка». І яны першыя ў Мінскім раёне, хто выкарыстоўвае абсталяванне ад вытворца «Фарпост». Яны актыўна робяць рэкламны націск на новы шок-браслет «Скарпіён». Ну, поспехаў ім з гэтым. Мабыць, гульцы сапраўды гэтым зацікавяцца. Іх пляцоўка размяшчаецца ў Юхнаўкі на добра вядомых для нас каробачках. Шчыра жадаю з імі хутчэй пазнаёміцца ды дакрануцца да абсталявання гэтага новага для мяне вытворца. Дружына сталкер-тагу вырашыла правесці вялікую сцэнарную гульню «Кайдзі-3». 18 ліпеня на пляцоўкі «Вёска». Я не прапусціў першыя две гульні, не будзем парушаць скаўшуюся тэндэнцыю. У суботу раніцай 18 ліпеня паеду з сябрамі на гульню і спадзяюся, што буду там адпачываць, гуляючы ў сваё задавальненне. У панядзелак у рамках стрыма «Лазертаг онлайн» адбыўся вельмі цікавы і канструктыўны дыялог з Геннадіем Алешукіным, які жыве ў Ростове-на-Дону. Тэма дыялога закранула гісторыю развіцця лазертагу ў краінах СНД, яго тэндэнцыі, узлёты і падзенні. Мне вельмі спадабалася гэта інтэрв'ю, і вам прапаную яго паглядзець. Вытворца лазертаг абсталявання «Лазервар» зрабіў мінус перапатронам для шумавога эфекту. Сама па сабе ідэя цікавая для дарослых гульцоў, але спачатку хочацца паглядзець прэзентацыю яе выкарыстання. У гэтую суботу адбудзецца апошняя планавая зборная гульня на выхадных, пасля якой адправімся на летнія вакацыі. Але гэта не значыць, што гуляць перастанем. Будзем збірацца ў будні дзень пасля працы, хутчэй за ўсё па чацвяргах. Больш падрабязная інфармацыя ў апісанні пад відэа. Усім вялікі дзякуй за ўвагу, да новых сустрэч!